раздел 10 зусім незвычайны бо тут дзецісовваюць нос не ввае справы люди думаюць наадварот а про одну гісторыю нават у газете было андррукавана праз некаторый час жыхары города сталі заўважаць что ў розных месцах пачали заяўляцца нейкія дзеці якія совваюць свой нос куды ім не трэба а калі умешўся даросла то выходзіла зусім наадварот ідзе скажем поважй дядька па по вуліцы і бачыць. Двоее хлопчыкаў поркаюцца ля паштое скрынкі, засовваюць туды пальцы нават рысачкі. Што вы тут робіце, крыча ён, не сты тягаеце. Ды не адказываем хлопчыкі наадварот. скрынка паўнютка і лісты вывалваюцца адгэтуль. Мы іх засовваем далей. Веамімі,к вы засовваееце бурчу, дядзька, ідзіце прэш не чапайте. Ды гляньце, во один конверт зусім вываліцца хоча. І хлопчык засуваў его назад гляд дядзька на хлопчыка не ведаеш что думать калісьці он сам быў маладым і дуреючы засову скрынки непатрэбная рэч а тут выходит наадварот дзіўна абаачыць милиционнер малый хлапчок варочшая перакуленную урну на тротуары милиционнер ключчыць ты навошта павалі урну постаў на месца мяяш е ставляюляю спокойно отказывая хлопчык яна была перакуленая сам вставляешь дзівіцца милиционеров было чаму яму дзівіцца не адзін год ён сочыць за парадкам не адзін раз даводзілася яму крычаць 8ем таких самых хлапчукоў якія знарок паваля цёрнуць яшчэ якую штуку зробя агаб хто з іх здагадаўся что-небудзь паправіць такого выпадку міліцыянеру бачыць яшчэ не здаралася ішлі раз-дватэвт таўцы па невялікай ціхай вуліцы абсажанай дрэвамі моцны вецер шуме у гэтых дрэвах и разгодваў галінны Раптам над галавой пачуўся трэск. Спыніліся хлопцы, задралі галовы. Нічога не відаць. Ступілі крок далей, зноў трэск. А ззінуліся, таксама нічога няма, Але тут наліцеў вецер, і тады хлопцы не толькі пачулі дзе трэск, але і ўбачылі сярод галін страшэнны электрычны іск. Гэта провод крынаецца да галліны, сцямелі хлопцы. Трэба адламаць яе добрае будзячко один з іх палез на дрэва другі застаўся ў унізе калілі да ветру далучыўся яшчэру хлопца то затаршалась заблішчала так що только хлопцу на дрэве але і таму чтобы ў унізе зрабілася страшна у гэты час з дома выйшаў стары дворнік і он адразубачыў іскары двух хлопцаў что вы робіце хуліганы закрча пабег да дрэва ухапіў хлопца за плечою і крыкнув верх А ну з власть я табе покажубодва хлопца пачалі тлумачу чым справа але старыя слухаць не хацеў Мала чаго нанагавораць гэтыя свавольнікі. Ён сваімі вачыма бачуў, што яны робя, ведаю ён такіх. Выйшлі з дома яшчэ людзі, прыпыніліся некалькі прахожых хлопчык з езд дрэвы і пачаліліся разбож справай. Дворнік і слухаць не хацеў ніякіх тлумачэнняў. Іншыя людзі таксама глядзелі на хлопцаў скоса. Становішча нібараку рабілася вельмі непрыемна. Не чакалае, а яны пачулі пытанні. Ці нетэватэтаў цывы? — пытаўся пажылы чалавек, які толькі што падышоў алеале адказалі хлопцы чалавек лагодную усміхнуўся і сказаў дворніку у такім разе адпусціце іх падзякуййте а что гэта за тытаўцы здзіўлена спытаў дворнік гэта лепшые нашы дзеці якія на кожным кроку робяць карысць адказаў чалавек яны не маніць яны вас адламалі галіну якую даўно трэба было патламаць вам самим хлопцы пайшлі далей радуючыся што знайшоўся чалавек які ведаў что такое твтэтаўцы это пэўна настаўнік парашылі яны і яны не памыліліся это сапраўды быў настаўнік хоць і не іхняй школы зусім зразумела что настаўнікі іншых школ пра гэтую справу ведалі але асноўная маса жыхароў яшчэ не ведала таму незвычайныя ўчынки нашых твтаўц на кожным кроку дзівілі народ летні дзень у городадскім скверы сядзяць на лаўках людзі много жанчын с малымі дзецьмі Кожая сочасць, каб яе дзіця не дайшло далёк, не полеззал на клумбу с кветкамі. Калі часам малое пад пааўзей вырве кветку ці заробіць на клумбі ямку, то маці сама выпраўляе шкоду. З адным мужчынам быў семігады хлопчак, які вывернуў два белыя камяні, якімі была абкладзена клумба. Бацька строга крыкнула сына і прымусь у яго сваімі руками паставіць каменні на месца. Раптам аднекулі выскочыў два гадоў хлапец разгону убіўся на клумбу і вывернуў нагамі пу кветак. Некалькі чалавек з публікі крыкнула: « Куды лезешь, клумбу псуеш. Хлапец пабег сябе далей, публіка засталася сядзець сабе на лавах. А вывернутыя кветкі засталіся ляжаць сабе на зямлі. Тады да клумбу падыходзііць адна дзяўчынка і стара насавіць кветкі назад. Людзі пачалі хваліць дзяўчынку так, нібы яна зрабіла нешта зусім незвычайнае дзяўчынки справа гэта была зусім звычайная бо гэта была клава маккечикк член твт чаму ж так здзівіліся людзі толькі что жанчына таксама пасадзіла назад кветку а хлопчык поставіў на месца камяні і ніхто не звярну на гэта увагі кожны лічыў что так і павінна быць а калі тое самоее звараила клава то ўсе вельмі здзівіліся і пачалі аж занадта хвалить штат мусіць здагадаўся у чым сакрыта анчына выправіла тое што зрабіла я едзіця хлопчык выправіў тое что зрабіў ён сам а клава выправіла тое што зрабіў нехто другі а самае галоўнае зрабіла сама по сваёй ініцыятыве ось гэтае было тое новае незвычайнае да чаго яшчэ людзі не прывыклі В чаму людзі звярталі на гэтыя факты асаблівую увагу і часта аб іх рассказываллі цяпер на скверы одна жанчынаказала другой пра падобны выпадак. Гэта было зімой, казала яна, у холодны сухі дзень. Дзьой ў моцны ветер. Я стаяў на вуліцы, чакаючы трамвая. Міма праходзіла дзяўчынка гадоў 11 вучаніца з кнігами. Сумка е висела на локці, а рукикі былі схаваныя ў мухце. Недалёка ад мяне яна спынілася і пачала прыглядацца да чагосьці на зямлі. Там ляжала нейкая жалезная рагуна. Дзяўчынка, некаторы час стаяла над ёй і нібы, нешта абдумывала. Здавалася, яна хоча падняць гэтую рагулю, ды баіцца выаць у рукі з муфта і брацца за халоднае жалезо. Крыху пастаяўшы яна наышце нахілілася і ўзяла яго. Я з цікавясцю слачыла за ёй, навошта і гэта нязграбная жалезяк. Холоднае жалеза, відаць апякло і руку, але дзяўчынка, сцяўшы зубы подняла яго, аднесла бок, кінула меня гэта так зацікавіла что я падышла да яе испыталася навошта ты падымала гэтую жалезяку яна ната шкодная адказала дзяўчынка калі на яе трапіць машина то праколе шыну прыгледзелась я да рауліны і убачыла что яна сапраўды шкодны моцны калючая шыну яна безумоўна прокалола прызнаюся мне зрабіла нас нават сорамна мне не толькі не прыйшло б галаву адкінунуть гэту жалезяку і не заўважыла б яе каб не гэтая дзяўчынка якая свядомасць якое руплівая вока у такой малой эх кап усе были такімі усе дзеці перпытала другая жанчына чаму ж не отказала першая я думаю і нам з вами не шкодзіла бы усміхнулася другая и як яшчэ усклікнула першая да не толькі не маем мы гэтай привыччки ніхто нам у свой час не подказала недалёка сядзела яшчэ одна жанчына і з цікавасцю прыслухоўвалася до да гутаркі. Нарэшце яна сказала: "Ви, як відаць, зацікавіліся дзецьмі, якія дзівяць людзей сваімі учынкамі. Магу вам расказаць, што і мой сын належыць да іх. Абезве жанчыны жвава павярнуліся да яе і сказал: гэта робіць вам гонар. не дужа такіх бацькоў, якія выхоўваюць дзяцей у гэтым кірунку. Звычайна нікому з нас не прыходз у галаву такая рэч жанчына засяялась павінна вам сказаць што і нам гэта не прыходзіла ў галаву это яны самі ў школе і эпінерскім атрадзе выдумалі такую штуку арганізавалі нейкае таварыствавая ўнічых тэхнікаў або скарочана твт і завод сябе твтэтаўцамі з гэтага часу нашым доме где толькі трэба что-нибудь дробнае зрабіць і паправіць сын наш зараз зробіць гэта сам да яшчэ з гвалтам дамагаецца каб ніхто іншаяпрача яго не зрабіў Тое самае яны робяць і ўсюду, дзе можна, гуляючы. У гэты час каля іх падарожца з крыкам і смехам прабегла трое хлапцоў. Першы з іх падёг да адной вольнай лаўкі, ля якой ляжала на траве хустачка, падняў яе і крыкну, ёсячку. Таварышы яго начали смяяцца. Якое ж гэта ачко? Ты сам сабе набыў хустачку, Не паняеш жа яе ў міліцыю. Ніхто не пойдзе туды пытацца яе хлопчык відаць змянтэжуўся. А можа хто знойдзецца пра мой ён, а потым падняў хустачку гору і крыкну новесь сквер: Гэй, чя хустачка! адна дзяўчынка, якая выходзіла ўжо са сквер, азірнулася і прызнала сваю хустачку. Аддаўшы ёй знаходку, хлопец павярнуўся до таварышаў і сказаў: «Ага, запішыце очко. Три нашы жанчыны з цікавасцю сачылі за гэтай сцэнай. Дзве з іх нічога не разуме, а трэця сказала: 8 вам и тв ттацы а прычым тут нейкае очко гэта яны налічваюць сабе ачко за кожную карысную справу вядома дзеці так паступова твтэтацы зрабіліся вядомымі за межамі сваёй сям'і і с своейй школы але гэта быў толькі пачатак і большасць людзей ўсё яшчэ не ведала іх на кожным кроку дзівілася незвычайным учынкам нейкіх незвычайных дзяцей нарэшце раскажам одну цікавую гісторыю якая трапіла нават у газету Але, на жаль, галоўны герой яе застаўся невядомым. Нават ніхто не ведаў, што гэта быўтэВтэтавіц. А справа была такая. Ляваходу ў гарадскі парк культуры і адпачынку ёсць невялікі драўляны мост. Нядаўна гэты мост рамантавалі і адзін з майстроў панядбайнасці не загнуў вотры канец цвіка, які вытаркаўся са слупка акурат у тым месцы, дзе прахоздзяць людзі. Ка ведаў майстар, што за яго выйдзе, Йон бы ночы не спаў ад пакотаў сумлення Може, ён можа ён пазней і даведаўся можа сапраўды ночы не спаў але гэтага мы не ведаем таму нічога сказаць не можа на гэтым месцы на працягу гадзіны адбылося шмат жудачных падзей адзін заклапочаны сур'ёзны чалавек за запіў за цвейку рукой и падрапаў еды крыві спыніўся поглядзеў на руку на цвік бурну ну и работа і пайшоў вытираючы кроў хусцінкой все адбылося ціха. усім ігнакш было калі за цвік засапілася дзяўчына і падрала сваю святочную шалковую сукенку. Ішла я но парк с маладым человекомам на гулянні і вось якое няшчасце. Спачатку навойкнула потым заромелася і нарэшце заплакала. Мады чалавек падышоў до цвіка по мацу яго і крыкну сабурыннем. Гэта ж шкодніцтва пакідаць такі цвік у публічным месцы прыпынілася некалькі прахожих спачувальна пазіралі на дзяўчыну і таксама абураліся. За такую неадбаенасць трэба пад суд аддаваць тых, хто гэтак робіць. Не толькі іх, але і тых, хто павінен сачыць за парадка. Чаго начальства глядзіць? Нехта ж павінен адказваць. У газету напісаць трэба. Адным словом абурэнне было агульнае і спачуванне дзяўчыны была агульная, але дзяўчына замест гуляння павінна было ісці да хаты. Людзі разышліся, некаторы час усё было спакойна калі не лічыць двух смешных выпадкаў так одна жанчына запілася за цвік великкай хусткой коли я торганула заду она повернулась и крыкнула хлапцу что ішоў за ею следом асцярожней малады чалавек что за жарты то здзівіўся ч грамадзянка я вас не чапаю тут выселты за что пажартаваў не хлопец ацвік и грамадзянка попросила пробачэння Вот адзін чалавек, які трымаў у руцэ капялюш, зачапіў ім за цвік і капялюш паляцеў у раку. Публіка не магла не засяяцца, бачачы, як капялюш плыве парацэ, а чалавек гоніцца за ім. Толькі самому чалавеку было не да смеху. А тым часам набліжаўся момант, калі на мосце павінна была адбыцца самая важная падзея сённяшняга дня. Да моста падыходзіў высокі прыгожы ф фронт у цудоўным шэрым паліто. Ішоў ён так шпарка, крысерапілінова паліторыя звявала як крылы і вось ад одним крылом ён зачапіўся за цвік відда паліто было добрае бо треск пачула м много людзей але малады чалавек не заплакаў як так дзяўчына ён паставіў пытанне зусім інакш по дзелавому грамадзяне звярнуўся он да бліжэйшых асоб прошушу вас будьце сведкамі што я падраў свой новы макітош об гэты цвік падамму суд на гарсавет ён павінен адказваць за шкоду публічных месцах Ён побег да таго места дзе стаяў миліцыянерварыш миліцыянер сказаў ён прошу скласці акт что я падраў но пакинто об цвік покінутый вось тут на моце дзе праходзіць тысяч людей Я лічу что гэта павінна отнесці адказсь гаспадар города гарсавет яны падыхозілі да за шчаснага месца нейкі хлапчук апошнім ударам камяня зусім загну и бяшкодзіў вінновніка няшчасцю убачыўшы гэта поцярпеўшы ды як накинется на хлопчука чтото тут робіш хулиган хто цябе прасіўсовваць носню сваю справу товарыш миліционнер ось тут быў цвік да гэта нягоднік яго знішчу але гэта ўсё роўна факт застаецца фактом ось светки якія бачылі але с светки стрымліваючы смех разошліся Это здарэнне як мы уже казалі трапіла ў газету там пісписали а б розных недаробках нетбайнастяхх якія часам допускаліся будаўнічымі ттрестамі ярод прыкладаў быў няшчасны цвік для парку культуры і адпачынку вядома писаала газета за такую неахайнасць павінны адказваць тыя хто е дапусціў Працоўныя горада маюць правапатраббаввацька в публічных месцах ім не пагражала небяспека ад нейкихх-небудзь свікоў Але ў здарэні на мосцеля парку культуры і адпачынку ёсць одна характэрная рыса якая датычыцца ўсііх грамадзян тут нейкі хлопчык узяў ды загнул каменнем цвік а ці не мог бы гэтае зрабіць кожны хто першы заўважыў гэты цвік на гэтым варта задумацца нам усім мы можем толькі дадаць ярод людзей што праходзілі тады па мосце не одна сотня была таких якія самі моглилі б загнуть цвік Але ніхто гэтага не зрабіў а прарача невядомага хлопчыка Радзел 11 дзе адбываецца нешта ў тысячу разоў важнейшае і яшчэ гаворыць як твтэтаўцы заразілі ачкамі настаўнікаў бацькоў суседзяў і нават прафесароў. Паглядзім цяпер што адбывася ў 11 школе пасля таго як дырэктар запісаўся ў члены тВТ правда ён як зарабіў тады одно ачко да ззаім адныме застаўся больш он так і не звяртаўся каб яму запісалі но очко але ўсе бачылі што ён кожны дзень зарабляў шмат очкоў вядома казалі твтаўцы дырэктару не выпадае с нами гуляць будем лічыць его ганаровым членам затое сярод вучняў лікты втэтаўца у хуткім часе выразла 400 чалавек яны былі аб'яднаны ў піянерскіх венннях першае звяно складалі ветэраны снавальнікі ТВТ: лава, толя, паўлік, Андрэй і іншыя. Праз некаторы час даведаліся, што ў іншых школах горада з'явіліся твтэаўцы. Тады адзіня школа пачала ганарыцца, што яна была першай у гэтай справе. Побач з адзін школы быў дзіцячы сад. Выявілася, што і там знайшліся твтэаўцы. Пад іме шасцігадовы чалавечак паперку з падлогі і няседа выхавальніцы. Цётка запіша ачко, кожнай дробкой кожнай саломенкай запалкой пачалі ганяться пазбіралі двара кожную трэсачку кожны лічны каменьчык усім ну, зразумела што 11я школа зрабілася самой лепшай 800 вачэй пільна сачылі за кожнай хіба і зараз жа выпраўлялі яе некаторыя заўзятыя твтаўцы навучка вот давалі што ў школе цяжка зарабіць очко ярошка летаюч па класе разніў чарнила яму прапанавалі выцерці ён як заўсёды пачаў даводзіць что гэта не ён разліў але зараз жа знайшліся ахвотнікі зарабіць ачко і чарніла выцерлі без ярушкі другі раз ён оттарваў палоку ад геаграфічнай карты і паўтарылася тая ж самая гісторыя але на трэці раз яму уже сорамно зрабілася ён па без ніякіх спрэчах сабраў чужыя кнігі якія праскідаў па класе аднаго разу пасля занятка важаты убачыў что карачуну калідоры поркаецца каля аконнай шибы що тробіш. Ды вось шклоразгае можа вываліцца. Дык я яго цвіком прымацоўваю. Ты член ТВТ мне не прымаюць. Кажуць, з цябе не будзе карысць, а я ім дакажу, колькі тВтаўца ў школе ніхто не заважыў, што шкло брагае. Не абяцаю табе, що ты будзе прыняты, усміхнуўся ваад. Прадах у школе быў не толькі таму, што тВтаўцы выпаўляю не палаткі. Тут адбывалася нешта ў тысячу разоў важнейшый. Э эттацы не маглі ўжо свядома ці па неахайнасці самі зарабіць нешта шкоднае ці мог напрыклад той вучань які сваімі руками замацаваў завесу на парце ламаць ее на другой парце ці мог ён неахайна абыходіцца з бібліятэчнай кнігай калі нядаўна сваімі руками падклеіваў такую ж самую кнігу пороную кімсьці другім ці мог ён скінуць на зямлю і не падня чужое паліто калі ён ужо падымаў паліто скінутыя другімі будзе ён несцярожна стукать нагамі ў сцяну, калі ён ўжо замазваў яе. Калі раней карачуон няасцярожна штурхаўся ля акна, не думаючы, што можа разбіць шыбу, то цяпер ён штурхаючыся, мімаволі успомніў, што сам папраўляў яе. Наўрад ці знойдзецца вучань, які выцяршы на сцяне словы, напісаныя кімсьці другім пачне пісаць на сцяне. Калі раней які-небудзь вучань выразаў на парце літары, звычайна таварышы яго не звярталі на гэта ўвагі. А цяпер ніхто не мог сцярпець такой шкоды, бо кожны прывык глядзець на школьныя рэчы зусім ішнім вокам. Оось чаму 11 школа прыняла цяпер непазнавальны выгляд. Тое самае заўважалася і ў сем'і, дзе былі тВтэаўцы. Звычайныя дзеці калер раздурэюцца, то ні нато не глядзяць, АтэВтаўцы ўжо сталі больш уважмі і асцярожнымі, бо прывыклі сачыць за рэчамі. , хто сам сабе паправіў портфель, пашкадуе сваёй працы і не будзе кідаць яго і раней. Пашкадой ён і свае боцінкі, кнігі. Ці многія з дзяцей, кідаючы шклон дарогу цю раку, думаюць, што нехта можа наступіць на яго. АтэВтэтовец, які зарабіў ачко, дастаўшы шклос з адна купальні, сам яго ўжо ніколі не ні кіне. Колькі галін паламалі дзеці на дрэвах асабліва плодовых. А калі хто з іх зрабіўся твтэтаўцу ды адзін раз вырабпатаў дзерава падвязаўшы з ламанную галіну то сам ён напэўна галліну ўжо не зламае ось якія змены адбываліся ў твтэтаўцам племени але самі яны аб гэтым не думалі і не ведалі што робяцца новымі людзьмі Я ну думаллі толькі што займаюцца цікавай і карыснай гульнюй мало таго яны заразілі гэтай гульнюй і дарослых з іх, калі не лічыць ваатага, быў дырэктар школы Антон Иванович, разам з ім і настаўнік геаграфі Серрггіей Павлович. Хоць очко яны вядома не збіралі, не записывалі, але пры кожным выпадку жартавалі гэтым слом. Так Сергій Павлович прыйшоў один раз з новай палачкой і сказаў вучнім. Вось я сам зрабіў казку, запишыце мне ачко. Матэматык аднаго разу скііліўся каля парты, падняў чыюсці ручку, паклаўшы на парту, са смехам сказаў: « Запішыце мне ачко. Настаўніцкі час адчуліся жарты. Антон Иванович казаў фізік. Запішыце мне ачко я учора адрамантаваў паветраную помпу. А я зазраила два очки, сказала выкладчыца літаратуры, пашыла дачыцэ шапачку і позычыла суседзям ночвы. Не, алена Андреевна — засяяўся правадазнаўства. пазыка не лічыцца. Чаму ж не адказала Алена Андрэевна. давайте спытаемся ў нашыхтэвтэаўцаў. Готарку гэту чула клава. Яна ведала, што это жарты і ведала, што ніхто іх пытацца не будзе, але прыемна было ўжо тое, што такое пайшло ад ’гід. Тое ж самае назіралася сярод вучняў старэйшых класаў: десяттых, дзеятых, восьмых. Гуляць з малашамі ў ачкі ім вядома, было не да твару. Але ўжываць яны сталі гэтыя ачкі на кожным кроку. Вісіць, скажам, у класе на сцяне табліца, скрывашуюся на бок. Падыдзе хлопец, паправіць і смяецца запишыце мне ачко кожны ведаў што гэта самы звычайны жарт але не кожны ведаў што каб не тв таўцы то наўрад ці хто звярнуў бы увагу на гэту табліцу поправіў яе не ведалі гэтага і самі арганізатары твт або ідзе група 10 класенькаў па вуліцы на дарозе ўсім вядом вадаправодны калодзеж накрыты толстста круглай чыгуннай накрыўкай накрыўка сунута на бок відаць нейкай цяжкавай машыны той хлопцы, крычыць адзін з іх, ёсць магчымасць зарабіць ачко. Карыстайцеся выпадкам. І яны пасоўваюць накрыўку на месца. Сноў звычайны жарт і можна сказаць, што без уплыву дэвэтаўцаў яны прайшлі б міма, як праходзілі да гэтага не адзін раз. У доме тэвэтаўца бацька, зарабіўшы якую-небудзь справу, звычайна жартуе, Нуось і зарабіў ачко. Маці, пашыўшы каму-небуд з дзяцей трусікі, Так самаа смеецца запішыце мне ачко А то прыход суседкі кажа Мацы Аанна Степановна запишыце мне ачко я на двары падняла зямлі і повесила вашу прасціну. Найбольшае ўражанне на твтэтаўцаў зрабіў наступны выпадак Наглядаў его паулік. Ён ішоў па улице а перад ім ішлі два паважаныя старыя чалавекі професаы чамусьці падумоў паўлік. Па дарозе трэба было пераходзіць месца дзе нядаўна пракладывалі трубу. І засталася яшчэ не забракаваная гарадская паласа маладыя мужчыны праз зеска калі да і то не заўсёды ўдала а жанчынам старым зусім была дрэнна і вось паўлік чуе як адзін прафесар кажа другому со смехам трэба зарабіць свайму унукачку палажу я сюды бунтую цагліну і он зараз жа гэтак і зарабіў а паулік быў першым прахожым які скарыстаў прафесарскую цагліну Такім чынам тэвтаўцы ўбачылі, што некаторыя дарослыя перанялі іхнюю гульню. Праўда, дарослыя толькі жартавалі нейкіх ачкоў не збіралі. Але ўсё роўна, відаць было, што яны заразіліся ад твтэтааўцаў. А гэта што не кажа для ТВТ вельмі прыемная рэч. Хутка ў нас будуць дарослыя члены таварыства ва ўнічых тэхнікаў, смялісяпіянеры. Але Цбук сур'ёзна сказаў: Нчога з іх не выйдзе, бо яны глядзяць на гэтую справу несур'ёзна. Яны только жартуюць. Яны нават ачкоў не записываюць, а без ачкоў, толькі адна гульня. Хто захоча нешта дарма рабіць. Раздзел X, дзе гаворыцца, як стась ніяк не мог адчапіцца ад трубы, ад цыбук ад бясплатных ачкоў. І апрача таго, як перакуліўся воз сенам. Скончыліся заняткі ў школе, прышлі летнія канікулы. Школьнікі разышліся, раз'ехаліся па розных кутках. Расыпалася і армія ТВТ. Толькі адзін атрад захаваўся як баявая адзінка. Это з тых, хто паехаў пеенірскі лагер. Некаторыя члены ТВТ захавалі сувязі, склалі групу ў 2-3 чалавекі. Астатнія на працягу двух месяцаў аніякай сувязі між сабой не мелі, заставаліся адні. Стась, напрыклад, ужо не хадзіў кожны дзень з таварышамі ў школу, яму ўжо не было перад кім ганяцца за ачкамі, і ён нават не думаў аб іх. Больш за ўсё цяпер ён думаў пра рэчку. Вядома, каму неахота улетку пакупацца ў рэчцы. Па дарозе яму трэба было праходзіць каля завода, А там ля дарогі звозілі і складалі чыгунныя трубы. Канец адной трубы адсунуўся і дайшоў да до каліы, па якой ездзіць кожны раз як толькі хто едзе дык і зачэпіць колам за трубу. Як звычайна на гэта ніхто не звяртаў увагі. Не думаў і стас звяртаць увагі. Але што ж ты зробіш, калі вока члену ТВТ і без ведомама яго самаго адразу заўважыла не парараддак. Стась прыпыніўся, але зараз жа махнуў рукой пашоў далей. А ну яго у такую гарачыню важдацца. абыдзецца і без мяне адышоў некалькі крокаў глядзець насустрач едзе воз цікава паглядзець ці зачэпіць ён ціні стаь спыніўся азірнуўся воз зачапіў не только ад одним але і другим колам скорога чыгуннай трубы непрыемнарырвану вуха здаецца нават кавалачак трубы адкрышыўся не так пакідатьць нельга стась вярнуўся назад дакрануўся ногой до трубы відаць цяжкая як я пасунеш дзе рабоч тась да яго дзядзячка Чаму гэтая труба так ляжыць у всех, хто едзе за яе чапляюцца. Рабочы некаторы час глядзеў на яго як надзіва якое а потым расмяяўся А табе што таго спытаў Ды да не парадак казаў стась Тады рабочий чамусьці разлаваўся. Ты што вучыць нас хоча рана яшчэ браток і пайшоў прыч тась таксама разлаваўся плюну і пашоў сабе далей. Ды і сапраўды двое якое ліха мне гэта здало. Ка не хочу так і не трэба. Я ніякага дачынення да гэтай справы не маю. Нават ачко мне ніхто не залічыць. І замест гэта ён стаў думаць пра то, як будзе купацца. Але сустрэчная машинашына звярнула яго думкі до да трубы. А што калі зачэпіць, будзе тады бяды. якая тут работу узяў, адсунуў паўметры і ўсё. Нават і я мог бы гэта зрабіць пасунуўшы кі. Але хай сабе, як хочу. Ось он ужо выйшаў на поле. Речка відаць солнце пячэ жаворанкі заходзіцца над головой у траве сверкатне якая прывабная вада ў гэты час Толь адна беда нешта карціць у галаве рупіць нібы забыўся што або дома, якая непрыемнасць чакае. Чагосьці не хапае, нешта перашкаджае нібы кастрыца за карак насыпалася І нарэшце ста зразумеў чым справа это ж труба перашкаджае завярнуўся, пабег назад, схапіў на дарозе палку, падбег да трубы, подлажыў палку ад суму. І тады адразу зрабілася спакойна, весела. Някай кастррыцы за каркам уже не адчувалася, і ўвес дзень быў самы найлепшы настрой. Цыбук гэтае лета жыў у МТС, дзе яго брат быў трактарыстам. Бора Цбук, як мы ведаем, набраў на сваім вяку ачкоў больш за ўсіх. Ён не адмовіўся бы яшчэ крыху падзарабіць, але тут ён быў адзін, Нхто не мог весці ў лік яго ачочка, апрача яго самого. Но ну, хто дас веры, што ён набраў, скажем 79 очкол, Як даказаць гэта. До, калі што якое, дык можна праверыць. Калі ён аднаго разу прынёс адразу 19 ачков, дык ніхто не хацеў даваць веры, нават смяяться пачалі. Но калі проверылі, тых усе засталіся зноса. А тут іх праверыць. Праўда, на які десятак ачкоў ён мог бы сабраць документу, А на 79 не набяэшся очки пропаду дарма А хто ж будзе дарма працаваць агнацца за десяткам не варта калі ён за дзень 19 выгоняў А тут дык так можна было б і 100 выгнаць бо конкуреннтаў няма там на які-нибудь несчасны акурак 100 чалавек цаляе а тут сдохлая кацяняць цябе не уцячэ Прада гэта сдохлая каціняцца бок закапал але так сабе без някай каысці каб только под нагамі не валялася але в прачас дохлых кацянят ёсць яшчэ другі рэч няжо ж все гэта дарма рабіць і так уже яго дарма пропала чаты рэчки ён выкінуў вялізны камень з баразны на гародзе звязаў два калы у плотце потым нарваў вялізны куст крапівы які роз на самай дарозе дзе праходзілі босы і людзі і нарэшце прывязаў да кала маленькую яблыньку якая надто ж гнулася ад ветру усё гэта я зарабіў так сабе траплялася на вочы і само прасілася каб гэта зрабіць а ўжо чаты рэччки прападаюць але гэта не значыць штовесь час трэба дарма рабіць ён сабе хадзіў глядзеў цікаўся як працуюць машыны якіх рамантуюць часам нават дапамагаў але рабіў гэта як звычайны грамадзянинн а не твтэтовец нічога такого не вышуку не страляў сна кажучы і тут сустракаліся рэчы якія фактычна за'яўляюцца ачочка і якія па справядлівасці трэба было б залічыць але що што зробіш калі ў ліку няма няжо ж патрабаваць документ што вось барысцы бок заважу іх малое дзіця сыпанула маслюнку пяску а з гэтай масленнкі хацелі уже змазаць машинашыну ён барыцца бок папярэддзею нават сорамно прасіць такі документ а тым часам очкой прапала ты ці мало таких ачкоў О каам даўна ён заважыў дзірку ў моць. Церка невялікая, круглая і зусім не перашкаджае машынам хадзіць. А вось конь аднаго разу лечень не зламаў нагу. Выялаўся калгаснік і паехаў далей. Не чака жа, пакуль другі конь зусім зламае нагу. Т за боку узяв ды да і забіў гэту дзірку. Дообрае ачко было, Але зноў жа прапала дарма. Нават ніхто і не ведаў пра гэта. гэтак на кожным кроку, нават крыўдна робіцца. Здаецца і не глядзіш і не думаешь, а яно нібынаўмысла само так і лезе ў watch. Можно вядома і прайсці мімо не рабіць. Але як ты будешькойна глядзець, калі ў пуні ў страсе дзірка светится над самым сеном. Праўда, дзерачка маленькая, ніхто і не баччыць, але у осі, напрыклад, немало ва праз яе можа трапіць на сну. Калі прапала 66 ачкоў, хай уже прападае 60 сёмы. Або ўзяць ураджай. Піну жыта сярод поля, Да Пільною смусіць не адбайны, а не бааць, што дзеяцца каля ракі. Кожны з член ТВТ адразу заўважыў бы, што нацярошана каля берага. Значыцца, нехта ціхенька пад’язджае на лодца і цягне з берага. Кожын ТВттэец здагадаўся паглезець усе лодкі цініматам зярнят. А тут ніхто не здагадаўся, пакуль сам цыбук не знайшоў. Ну адсюльжо і дабраліся да до лодара Кхальскага. Аб этом факце так загаварылі навокал так хвалілі цыбука што ён на гэты раз адважыўся попрасіць. А ці дася мне паперку што гэтае ачко я зарабіў якое ачко прычым тут очко что за ачко Цыбу вымушаан быў растлумачыць у чым справа Ну і смяліся ж людзі але такім смехам які кожны быў рады пачуць. Аоніку усяго гэтага вышло такое чаго цыбук і сасніць не мог бы. выступіў камсамолец карнейчык і сказаў: А тымя камссомольскай ячэйкі абяцаем табе выдаць пасведчані толькі на гэта ачко але на ўсе якія ўцябе будуць валяй браток далей і яшчэ зараббі ад одно вялізнае ачко арганізуюць твт сярод нашых дзяцей паля канікул цыбук прадставіў галоўны штаб таварыства-ваяяўнічых тэхнікаў велізарны реестр зфіцынамі подпісамі і пячаткамі у гэтым рэестр былі пералічаны 197 ачкоў сярод якіх быў і той куст крапівы сім іншы характар мела дзейнасць твттаўца ў пенерскім лагеры тут захавалася арганізаванае баявое ядро твт першае ж выступленні твтэтаўца зацікавілі і захапілі ўвесь лагер праз некалькі дзён лагер ужо складаў адзінае таварыства ваяўнічых тэхнікаў у першую чаргу пачалося паляванне ў сваім лагеры і дзіўная рэч адкуль толькі ўзялася гэтульль здабычы давалаось учора яшчэ было ўсё навокал парадка пянеры жылі тут хадзілі нічога такого не бачылі А сёння раптам нібы з-пад зямлі выросла столькі недахопав ш на кожнахапіла досыць очкоў. ось уже здаецца усё выяўлена і папраўлена ні да чаго нельга прычапіцца А тым часам глядзеш старая твттаўцы ўсё знаходзяць ды знаходзяць яшчэ да яшчэ якім чынам ад куль? Напружаліся новыя, прыгледзеліся, сапраўды ёсць толькі яны не ўмелі бачыць так, як бачаць старыя. Не прайшло і тыдні, як увесь лагер нібы змяніўся аббе вочы І перад гэтымі вачыма адкрыўся нібы новы свет. Узяць хоць бы такую рэч як драўляныя прыступки на ганку. адна дошка тут даўно ўжо оторвалась і подскакіла, калі на яе ступіць ногой. Кожны рызыкаваў сломаць нагу. А калі нага трапляла на канец дошки дык зразыкаваў яшчэ і ў лоб, ні ў чым, вінватта суседа калі клава пачала прыбіивать гэтую дошку дык шмат дзяцей яшчэ не твтаўца акружылі і дзівіліся этаж і кожны з нас мог даўно зарабіць або колькі разоў яны бегалі да ракі купац колькі разоў той ці іншы піянер чапляўся за востры кореньь сетчаного куста каля самай сцежкі не адзін з іх нават плакаў і только цяпер яны завачылі что гэта вельмі добрае ачко дзе пералічыць усе ачочки якія раптам з'явіліся перад новымі вачыма ндрэ нават у лесе ухітрыўся знайсці ачко ўзяўды вызвалі ў хвойку отпавалная на яго сухого зламанага дрэва але ўсё гэта было дробяз у параўнанні з паляваннем у суседнім калгасе вось тут была багатая здабыча і атрады твт безупынна рабілі налёты на калгас паміж арадда пачалося заўзята спаборнітцтва пераерадзе вядома быў заўсёды да атрад ветэранааў твТ, у які ўхадзілі старыя заслужаныя ваякі: Андрэ, паулі, лава, Яша, Соня, толі, ніна. Эх, каб яшчэ бы цыбук быў тут часта складавалі яны. Але трэба было праўду сказаць, што яны і без сабука досыс показалі сябе. Адна разу, бальдзяючыся па лесе, выйшлі яны на глухую лясную дорожку. лядзяць на ёй глыбокая калдобіна. Абінуць яе воз не можа. Бо збоку дрэвы як не круціся а одно кола абавязкова павінна трапіць у гэтую калдобіну і сляы паказвалі што такім чынам цераз яе пераязджалі але ж які нахіл павін быць пры гэтым раптам пачуло рыеннне колаў і між дрэў паказаўся воз сенам А ну як ён праедзе пацікавіліся пянеры але чалавек відаць і сам ведаў гэтую калдобіну І он загадзя рахтаваўся нават уупперся плячом у воз асцярожа накіраваў коня заскрыгатали колы нахіліўся воз ось-вось перакуліца напружыліся жылы на лоббе чалавека кінуліся бы і дзеці падтрымаць воз а конь здавалася зараз разорвец от натугі воз выехаў а чалавек падзякашы дзецям спа спокойнона па пошелоў сабе далей нібы нічога з ім не было давайте возьмем гэтае очко сказаў павлік таварышу достаць лапату, так можна было б, адказалі п'яму. Пакуль дзеці раяліся, пад’ехаў другі воз. Зноў пачалася такая самая процедура з той толькількі розніцай, што дзядзька трапіўся гарачы і ўвесь час лаю ікал добіну і коня і сены ўвесь свет. Можа, таму пераправа выйшла неўдала і воз перакуліўся. Лаянка яшчэ больш узацнілася. Але, нягледзячы на это, воз застаўся лежаць на баку. Чалавек хадзіў каля воза і не ведаў, как да яго прыступіцца круціліся наваколы пянеры раптам андрей крыккнул ёсць прапанова калі прывязвязать вяроўку давоза а другі конец абкруціць вакол дрэва і цягнуць тады і наших сел хапіла б каб подняць абуль вярока вытрымала человек паглядзеў на яго усміхнувшись сказа але праўду кашка табе вялікім вырасці на вялікі жаль для андрея вынаходніцтва яго не спатрэбілася насустрач под'ехала от двое пустых драбін і гэтага падмацавання хапела каб подняць воз люди паехалі кожны слой бок на дарозе засталіся толькі сляды расцця арошанага сена давайте зараз завалімеела матчам каменем прапанаваў яш закіпела работа хутка над калдобіны была уже куча галля Тады дзеці весела пачалі скакать па ёй каб прытаптацьтым пачалі збіраць кідацькаміем таго зноў навалілі лаачча, зноў накідалі камення, нават рукамі зямлі падсыпалі. А нарэшце пакрылі усё гэта яловымі лапкамі. Так яны працавалі, мусіць гадзіны паўтары, змарыліся вельмі, але задавальненне было мацні за стому. І калі яны ўжо збірались есці да дома, вярнуліся з вазами сена тыя самыя дзядзькі, што памагалі падымаць воз. Яны ўжо здалёк падрыхтаваліся да небяспечнай пераправы задняго спынілі і абова падперлі пярэдні калі ж пад'ехалі да калдобіны то здзіўлена пачалі зірацца наогул няяўжо ж гэта вы спыталіся яны а то хто ж з гонам отказалі твт тацы я-я восяке малацы а колькі ж пакуту тут было вельмі дзякуем разделл 13 апошнім ім гаворыцца як цыбоку трапіў у мёртвы душиы як быў пакараны один дёрзкий камень и як нарэшце важаты сказаў тое что хацеў сказаць а не, не сказаў у разделе 9 калі у осень зноў сабрася ў школе ўсё таварыстаая ў нічых тэхнікаў ды падлічыла очки то выйшло нешта незвычайна 17 тысяч восемьсот89 наперадзе вядомай шу цыбук От заснавання ТВТ ён набраў 637 ачкоў. Лік членаў ТВТ ўсё павялічыўся ды павялічваўся. Самі актыўным былі новичкі. Яны заядна ганяліся за ачочкамі, як той Цбук, Але праз некаторы час 101, то, то другі трацілі цікавасць і адставалі. Затое на месцы іх прыходзілі новыя і так увесь час арганізацыі быў прыліў і адліў. Але ўсё ж такі праз паўгода было заўважана, што актыў ТВТ не расце а змяншаецца свеце атраду узняли трывогу на паперы лічыцца вельмі м много членаў твт а фактычна можа і палова іх няма пагуляюць пагуляюць а потым кідаюць а мы так і не ведаем колькі у нас сапраўдных членаў нават такія ветэраны як цыбук адышлі ад гэтай справы ён ужо даўно не даваў нам ніякіх хачкоў а такія як карачун пагулялі стыдзень і зусім кінулі трэбаба что-небудзь такое зарабіць каб ажывіть дзейнасць твт Калі работа яшчэ ідзе дык так толькі у новичко а старыя за невялікім выключэннем адпадаюцьці можем мы ўсіх лічыць членами твт трывога твтаўского актыву вядома была слушная але мы под сакрыым скажам что сярод дзяцей такая справа рэч самая звычайная у все мы ведаем что большасць дзяцей вельмі ахвотна хапаецца за нову для іх справу і досыць хутка кідае яе каб захапіцца яшчэ якой-небудзь іншай Можа наглядаць як у якім-небудзь раёне горада шмат дзяцей бегаюць па дварах тротуарах и хоцяць перед сабой абруччыць калюсікі тыдні месяцы чуецца тут зынька не гэтых абручова потым усё сціхае абручы цяпер катают негде ў другім канцы городада а тут дзеці захапіліся пусканнем галуоў с паперы цяпер ужо заўсёды бачыш тут только голубу самим дзецям здаецца что яны ніколі не пакінуць гэтай гульні хутка яны забываюцца пра галубоў і пачынаюць мастраваць нейкія драўляныя штуковины на шарыкападшипніках. Трымаючыся за ру яны шпарыць на адной назе па троуарах і вы безупынна чуеце з розных бакоў гэтае таахценне. А потым гэты перыяд праходзіць, надыходдзяіць перыяд скажем, збірання паштовых марак або так званых пераводных карцінак. Так бывае ўсюды, так робяць большасць дзяцей ёсць і менш якая не кідаюцца ў розныя бакі а доўга займаецца адной справай такія дзеці звычайна больш сталыя свядомыя энергічныя дыспліваныя з іх пазней выходзяць выдатныя спецыялісты па якой-небудзь справе усім зразумела што і ў дзейнасці тВт адбываліся такія самыя процессы зацікавіцца загаыцца чалавек нават калі кладзецца спать то ўжо думае што дзе заўтра знайсці ачко а потым мы остынем некаторы час калі арганізацыя добрапрацуе ён можа ізноў захапіцца гэтай самай справай толькі найбольш свядомыя і настойлівы не пакідалі работы доўгі час а такіх вядома было менш яны не хацелі мерыцца з такім становішчам і паднялі пытанне на сходзе але важаты слухавых выступленне спакойна і нават чагосьці усміхаўся я нічога не маю супраць з таго як б нейкім чынам больш жыве дзейнасць твт сказаю нарэшце что датычыцца росту колькасці членаў твт то я ггляджу зусім інакш я лічу що таварыства яўнішых тэхнікаў гэта такая арганізацыя у якой колькасць членаў можа толькі расці а змяншацца ніколі не можа ну так уже ніколі пачув недаверлівы голас з усіх бакоў пасыпаліся недаўменныя пытанні за увагі мы ж сваімі вячыма бачым як у нас м многога членаў твт адсеваецца у кожнай арганізацыі бываесеяў Не лічы жа сапраўднымі членамі і ўсе мёртвыя душы. А вось наша арганізацыя тым і вызначаецца, падхапіў уважаты, што ў ёй усе, як вы кажаце мёртвыя душы, ўсё роўно застаюцца членамі яе. Друны смех перапынуў яе словы. Куды ж варта такая арганізацыя, Вдык арганізацыя,піянеры ажгарэлі ад цікавасці. Вось ужо другі раз гэтый важаты гаворыць нейкія незразумелыя рэчы. У чым тут сакрэт, без лудзіца ды годдзя важатую усміхаючыся казаў. Таму яй называю ТВТ адзінай арганізацыяй, якая і пры гэтах умова захоўвае всюю сваю вартасць. Каб пераканацца я прапаную зарабіць опыт. Возьмем камень і паложам пасярод троуара, дзе павінны прайсці цыбук ці карачу. Апрача іх, пэўна і яшчэ хто з мерёртвых душ пройдзе. Вось тады і паглядзім, з'яўляюцца мёртвыя душы сапраўднымі членамі ТВТ ці не. Была ўжо весна, Дзе не выбралі добры, вызначылі месца. Гэта была вуліца, такскажам, сяэдне, не ў цэнтры горада і не зусім ужо на ускраіне. Адпаведна гэта мой публікі праходзіла не вельмі многа, А гэта давала магчымасць палажыць камень, не звяртаючы на сябе ўвагу людзей. Важаты, клава, Яша, Пауліка і Андрэй вы выбрал добрую пазіцыю, схаваліся і пачалі наглядаць. Але з першага ж разу справу сапсаваў нейткі стары чыгуначнік ён ціха павольна убачыў камень пасярод тротуара прыпыніўся, а потым узяў абеддземі рукамі да ды адкінуў бок. Лепш ужо ён на сённяшні дзень быў ужо менш акуратнымпробуррчаў важаты Але нічога не зробіш. Бяжы ндрэй палажы назад. Андрей пабег падпільнаваў зручны момант і зноў палажыў камень. Прайшло некалькі чалавек, якія старадно мінулі камень. пасля гэтага паказаліся п 5 вучняў з малодшых класаў 11 школы. Ну, гэтая пэўна возьмуць засмяўся паўлікі яны ж новыя твт таўцы а тыя ўжо на выперадкі беглі да камня с крыкамі адко ды яшчэ засунули камень так што беднаму андррэку прайшлося с цяжкасцю яго здабываць пасля іх показался некалькі вучняў з іхніх школ адзін перашкочыў через камень другі штурхануў яго ногой а трэці зусім не звярнуў увагі пусть бачыце штозначні члены тВт сказаў лажатта сваім піянерам ўслед за імі беглі яшчэ два вучні таксама з чужой школы беглі здаецца спецыя для каменя так яно і, ну і вышло ёсць адко крыкнули яны і убрали камень чужие -э твтэтацы радасна зашапталі наш пенеры а веттараны адчулі прыемнае хваляванне что не кажы а гэта ўсё от іх пачалося і вось цяпер яны бачаць як зусім незнаёмыя чужыя вучні робяць тое ж саме не менш задаволены быў уважаты зеля такого выпадку я гатоў лішні раз патурбавацца, сказаў ндрэй пабег да каменя. Тым часам каля каменя сустрэліся больш людзей. Нехта зачапіўся штосьці сказаў Ка разышліся камень ляжаў на месцы. Потым знайшоўся чалавек і старан над ногой адкаціў камень у бок. Андрэю прашлося адсоўваць яго назад. Ледзь ён вярнуўся на месцы, як таварышы зашапталі Цбук, цыбук Усе напружыліся важаты адчуў, што ў яго нават сэрца застукаала крыху мацней, чым трэба. Гэта ж быў экзамен не толькі для цыбука, але для вазатага, і для важатага і для ўсёй справы тВТ. Цыбук ішоў сабе спакойна, глядзеў на аўтамабілі, пазіраў на тротуар, але нішто не сведчыла, каб ён зацікавіўся каменем, Хаця той павінен ужо трапіцца ему на вочы. Важататы з камяню. возмяці не возьме. А да гэтага для ваатага залежа вельмі много. Ён жа так смело і ўпэўне свярджаў, што члены ТВТ не могуць быць мёртвымі душамі, што яны заўсёды да выкануюць свой абавязак. Нават узяўся даказаць гэта сваім піянерам. І калі цяпер Цбок падвядзе, дык так будзе сорам не толькі перад дзяцьмі, але і перад самім сабой. Возьзмя ціне. Цыок зусім падышоў да камяня, спыніўся, Але ме... замест таго, каб паглядзець на камень загледзеўся на трактары кішшпарка, покаціўся на гомовых колах і цянуў за сабой платформу. Прыкра зрабіласяважатаму. Пянеры перемігнуліся. Цыбук уже не зводзічы вачэй з трактара, патроху пачў гібацца, узяў камень у ру і аднёс яго ў бок. А што ўкрынуўважжататы? Ці не казаў я, што мёртвых членаў ТВТ няма. Клен навучыўся бачыць і разумець, ды да уже не можа не зарабіць гэтага хоть бы нават і не думаў і не хацеў ну что датычыцца сабука ды да гэта рэч зразумелая адказалі пянеры і он жа быў самы заслужаны член твт і таким застаецца цяпер цвёрда отказаў важаты хай будзе так але колькі ёсць таких якія і раней чым сябе не праяўлялі аось ідзе адзін з таких антося аскерка ндрейка до гэтага часу паспежо положить камень на месца зноў стаіліся дзеці в засаце то падышоў до да камя у той момант калі нехта спатыкнуўся б яго і злосна сказаў кідаюсь каменяі на самой дарозе антто прыпыніўся засмяяўся а потым браў камень ну вось вам и гэты з вялікім задавальненнем ускліну важаты але супраць гэтага быў высунуты довод антто звярнуў увагу на камень толькі таму что перед яго носом другі чалавекпоттынуўся а каб гэтага не было можа бы ён і прайшоў бы мімо Але ж я не толькі звярну увагу але і сам убраў камень даводзіў важад чакаем яшчэ карчуна але пакуль карчуна не было здарыўся яшчэ один вельмі цікавы выпадак па тротуары ішла жанчына і вяла за руку троугадовое дзіця дзіця спотыхнулася об камень и заплакала наці пачала сусяшаць яго ціха ціха супакойся гэта камень бе покрыўдзію восьось мы зараз яго паб'ем вому вому Вось так во будзе ён ведаць як крылюзь маленькую томачку ну ціха ціха мы яму за гэта далі і пабіты камень сумна застаўся ляжаць на тым самом месцы нарэшце з'явіўся жаданы карачун ішоў ён не роўна то прыпыняўся то 'е хто адыходзіў у бок бачу сабаку запусціў яго каменемважжататы мала на яго спадзяваўся але усяшааў сабе тым что папярэднія два выпадкі ўсё ж такі апраўдалилі яго думкі чон адразубачыў камень і штурхануў яго ногой. Цяжкі камень ледзь крануўся. Тады ён штурхануў яго другі раз. Потым ступіў два крокі наперад і спыніўся. паглядзеў на камень нешта падумаў, а потым завярнуўся назад, узяў камень і адкінуў яго ў бок. На другі дзень важата сустрэўшыўся бока спытаўся. Ну што з табы ўсё неці учоракой-небудзь ачко хопіць мені тых што я набраў усміхаючы адказаў Цбук А мы бачылі як ты учора ўубраў камень з дарогі ну, так што з таго адказаў Цбук Няўжо ж пакідаць яго каб ён перашкаджаў праз Праздника... неке дзён важаты склікаў актывістаў тВт расказаў пра экзамен для мёртвых душ і сказаў далі памятаеце калі мы абмяркоўвалі статут таварыстваваянічых тэхнікаў я не скончыў адной думкі і вы тады вельмі зацікавіліся Я тады імён на ўвазе прыблізна тое, што цяпер мы ўбачылі. Это значит, што ў дзейнасці таварыства ва ўнічых тэхнікаў не толькі ачкі не маюць ніякога значэння, але нават і сама іх работа не з'яўляецца сама па сабе галоўнай зад задачай. Тады я вам гэтага не сказаў, каб вы не страцілі цікавісці да вашай справы як гульні. А цяпер вам, як загарртваным тВтаўцам я ўжо магу сказаць, што ніякай бяды няма, калі многія ваш члены уже не цікавяцца очкамі. Вана, каб яны хоць некаторы час пабылі твттааўцамі, а потым яны ўжо назаўсёды застануцца імі хоць да старасці. С самаамая галоўная карысць ад таварыства-яўнічых тэхнікаў не ў тым, што яны цяпер робяць, а ў тым, што яны і надалей застануцца руплеввымі гаспаараамі у нашай вялікай агульнай гаспадарцы. ко што крыецца за вашай гульняй. Мо яшчэ сказаць вам, што хутка для таварыстаў-ваянічых тэхнікаў будзе створана добрая база, спецільная масстэрня ТВТ. Ці будзе ўсё, што патрэбна да усілякіх работ. Кожны з вас можа пайсці туда з дапамогай інструктара зрабіць сабе ўсё, што заходча. незалежна ад таго, па якой гэта будзе спецыяльнасці, слясарнай, сталярнай, абутковй ці іншыя якой. Трэба толькі одно, каб мог зарабіць сам можа ведаем што кожны калі захоча многае можа зарабіць сам. Пэўная спецыяльнасць патрэбана для больш важных і складаных работ а прасцейшая можа зарабіць кожны. вы самі гэта ўжо даказалі. Для таварыства-ваяяўнічых тэхнікаў адкрывалася шырокая дарога ў будучая 1934 год Радзел дадатковы напісаны праз 15 гадоў дзе гаворыцца об сустрэчы аўтара з тэхнікам барысам ивановича у 1948 годзе газета камандзіраввала мяне на будаўніцтва аднаго з дамоў мінску я павін быў азнаёміцца сходам будаўніцтва з людзьмі яго і напісаць у газету артыкул сустрэлі меня ахвот дапамагалі мне давалі тлумашэнню будаўнікі ведалі мне як корэспандэнта і прозвішча маім не цікавіліся з першага разу мяне зацікавіў нехта борыс иванович якога я яшчэ не бачу борыс иванович сказаў гаварылі рабочая так таким тоном нібы гэты барыс иванович невядома хто такі а між ты мне вядома было што галоўны інжынер напрыклад зусім не борыс иванович я чуў нават і ён бадай што таким самым тоном як рабочая казаў трэба пагаварыць с барысам иванович Калі я спытаў хто такі барыс иванович мне сказалі наш старэйшы тэхнік залаты чалавек это мусіць стары самы стары і вопытных тэхнік падумаў я і адразу яю сабе сурровага дзядзьку сівымі вусамі сур'ёзнага пільнага ўсё ведаючага пагаварыць з ім было б вельмі цікавай карысна але сустрэцца мне з ім давялося толькі праз паруу дзён бо трапляў я сюды ў такія минуты калі яго не было нарэшце мне рабочая показалі ідзе борыс иванович я азірну і убачыў зусім неівого ядзьку а малаго хлапца які здавалася меў гадоў 20 маленькаго с круглым тварам вострым носікам і рухавымі вочкамі мяне прадставілі яму гэта корэспондэнт якога прыслалі на будаўніцтва или прыемна сказаў ён але зараз жа убачышы машы якая загружала жалезныя трубы кінуўся да яе то вам сказаў згружать тут пачу я яго голас лязіце колькі прыцца тягаць их у заую уперад калі возьмутся за работу колькі пойдзе лішняй працы і часу загружайце вось тут і концамі ў гэты бок каб лепей было браць Ого подумаў я хлопчык адразу ўсё бачыць У гэты час да яго падышшоў брыгадзір і тэхнік пайшоў з ім далей Уоййшоўшы на арыштаванне ён у адным месцы раптам стаў падскокуваць мне зрабілася смешна відаць что вясёлый хлопчык а он пасля того опусціўся на калені і да чагосьці став прыглядацца потым я зноў пачу яго голосас да тут дошки калі-небудзь могуся дарвацца тут можа кто-нибудь загінуть як гэта ніхто не заўважу дык вось ончаму скакал вось табе і хлопчык я падаўся у той бок дзе быліены тэхнік заважывай крыкну зверху выбаччайце я зараз але мне зусім не патрэбна было яго выбачэння хацелася спачатку панаглядаць за ім збоку Нчога я пачакаю отказаў я Ч больш за ім наглядаў тым больш здзіяўляўся яго пільнасці кемлівасці спракыкаванасці у адным месцы ён растлумачыў камінчыку як лепей размясціцца каб работа шла з парней у другім заважыў нейкую калолодку под нагамі рабочых якая перашкажала ім хадзіць адным словом ён усё ведаў усё бачу значыцца не зздарма усе яго так шанавалі абавязкова трэба было с ім пагаварыць увольны час калі нарэшце он подышоў до да мяне я спытаў выбаайтеайте колькі вам год ён засяяўся и сказав 20 семы ідзе няжо здзівіўся я ядуму не больше за 20 это мусіць томуу что я не жанаты весело пожартаваў ён не вельмі хацелася б с вами пагаварыць у вольны час сказаў я калі дазволіць я зашеоў бы до да вас что ж можно отказаў ён я буду добу 8 гадзін Живу я недалёка ён зірну на гадзінік цяпер іду сталоку на обед калі хочетце покажу вам сваю хату мы выйшли на вуліцу мне здаецца я вас недзе бачу сказаў борыс иванович зірнуўшы на мянеці не былі вы у мазыры не даводзілася отказаў я а на фронте таксама небо значитцца мне здалося сказаў мы завернули ў меньшую вуліцу породчу куля тротуара аднекуль цекла вада адным месцы зрабілася нібы г гребля и вода стварыла вялікую лужу некое малое дзіця збіралась у е лезць рапта мой спадарожнік поднял у земли трэсачку и рассуну гэтую г греблю вода мегам стеклаесячку с сказал он кнуввший трэсачку что что вы сказали сппыню я аддзіўлен это мыкасе у дзяцістве так гулялі сказав ён зробім что-нибудь нешта и значитцца вы были твттаца перепыню я цяпер уже ён спыніўся здзіўлення а вы адкуль ведаеце чытаў такую кніжку отказаў я тым часам мы падышли до невялікаго адноўленага дома и борыс иванович сказал восьось тут моя землянка у гэтыя дзверы направо у 2000 буду чакать вас это ваенная терминалогія сведчыла что борыс иванович быў на вайне я зану налево он пайшоў прама вызначаны час я уваходзіў яго землянку это быў досыс вялікі светлы пакой с холласцяцкім абсталяваннем але не с хаасцяцкім парадкам усё тут было на сваім месцы усё дапасавана адно да другого кожная рэч мала с свое пэўнае месца і с таким разлікам каб у кожную хвіліну не турбууючыся можна было дастаць яе поставіць намес адразу відача тут жыве было твттаец заважу я чаму былы нібы покрыдзіўся борыс иванович нашважжататы казаў что тв ттацы ніколі не могуць быць былымі что яны до да самой смерці застанутся сапраўднымі членами таварыства і ў нічых тэхнікаў вы цяпер лічыце себеім борыс иванович жартом на разёў руками и паківаў головойавой нічога не зробіш нават каб и хацеў ты не мог бы пакіну гэтай прывыкой сстой только розніцай что цяпер очки не записываю этом надаў сур'ёзна. Я разважаю так. У сацыялістычным грамадстве ўсе людзі паступова становяятся такімі самымі твтаўцамі. Ну калі да таго яшчэ праракыкаваўся ў дзяцінстве, то вядома назад не пойдзеш. У мяне цяпер яшчэ захавалася кніжка ТВТ. Няўжо аж падскучыў я. Справа ў тым, што я даўно шукаў гэтую кніжку, каб здол выдаць яе, але ніяк не мог знайсці. Бо фашысты ў часе акупацыі знішчылі нашай бібліятэкі его шчаслівы упадак дапамагае борыс иванович крыху здзівіўся что я так зацікавіўся гэтай кнігай дастаў і падаў мне яе кніжка была такая патрапаная што і захоўваць яе было не варта я сказаў гэта барысу иванович як жа мне не захоўваць яе сказаў ён калі тут про мяне самога написано глядзіце на у загалоўку як цыбук здабываў очки дык вы вы цыбук прошаптаў я ледзь-лезь дыхаючы Як бачыць отказаў ён відаць задаволены что яго імя зрабіла такое моцнае ўражанне а потом спытаў Няўжо вы так добра ведаеце памятаеце гэтую кніжку ведаю памятаю казаў я перагортваючы старонки а сам думаў ці сказаць яму зараз жа чаму я памятаю ці пачакаць яшчэ калі скажу то яго адносін до да мяне зараз змінится лепшая я паспытаю яго пакуль ён не ведае хто я такі Што я яго не пазнаў нічога дзіўнага няма. Паміж 12гатвым і два 27гадовым чалавекам вельмі вялікая розніца. Д я ему вядома нелёгка было пазнаць чалавека, якое бачыў некалькі разоў у дзяцінстве. Размаўляў з ім здаецца толькі один раз, а ўсе звесткі сабраў ад іншых. Як вы лічыце сказа нарэшце.ці правильно напісаў ута про вас. Ён усміхнулся як вам сказать? гогое правильно а паасобку много неправільнага восьось напрыклад он піша что я быў нейкі пасіўны безуважны нічым не цікавію это аўтар выдумаў це яму хто неправильноіль с сказал мне здаецца я заўсёды да быў таким як цяпер потым аўтар на выдамляў мне много ачкоў якіх я не зарабляў і много словких я не казаў а наконт вашего заўзятого палявання на очки наконт рэестра цыбу шчыра засяяўся Што тычыцца ачкоў то я сапраўды ганяўся толькі за імі і калі што рабіў то толькі дзеля іх. І рэестр таксама мне выдалі. Я тады не ведаў, што яны з мяне жартуюць Але аўтар дадаў у гэтым рэеры добрую сотню ачкоў. Скажыце а вы не крыдуецеся на яго што ён тое сё я выдамаў Неё-кі калі чытаеш кнігу то гэты цыок здаецца сімпатычным хлопчыкам Чаго ж мне крыўдзіцца Наварот і вельмі удзячны яму. А вы сустракаліся з аўтаром гаварылі з ім размаўляў з ім один раз ён здаецца крыху нагадваў тут ён уважліва паглядзеў на мяне а потым устаў выбачайце можа гэта вы так гэта я далейшее уже не цікава для чытачоў скажу толькі что цыбок выручыў меня і даў сваю кнігу значыцца я не дарма турбаваўся аддаючы яму столькі ўвагі у сваёй кнізе Я муж за гэта і абяцаў некалькі экземпляраў многа выдання 1949 год чытаў ндрэ батурчык